Праблемы з вадой у Рагачове у Менску ўжо адключаюць ацяпленне ў берасці. Мясцовы жыхар не змог выбрацца са студні. Мужчына зрабіў страшнае на вачах у дзяцей і змены з 1 траўня ў Беларусі. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Асцярожна, яна серыйна тараніць вашае аўта. У інтэрнэце з'явілася відэа, на якім кіроўца аўтамабіля «Джылі» пасля сутыкнення каля дому нумар 30 па вуліцы Янкі Брыля ў Менску пакідае месца ДТЗ. Як высветлілі супрацоўнікі ДАІ, 38-гадовая жанчына сутыкнулася з іншым аўтамабілем, пасля чаго з'ехала. Перад гэтым на праспекце газеты «Праўда» яна ўжо сутыкнулася з аўтамабілем «Хёндай», таксама пакінула месца здарэння. У выніку жанчыну аштрафавалі на 45 базавых велічынь і пазбавілі права кіравання на 2 гады. Сёння ж раніцай на дваровай тэрыторыі па вуліцы Мірашнічэнкі 50-гадовая кіроўца «Рено» наехала на 5-гадовага хлопчыка. Паводле папярэдняй інфармацыі, дзіця выбегла на дарогу з-за прыпаркаванага аўтамабіля. Хлопчык трапіў у лякарню. Трагедыя пад Бабруйскам. Пенсіянер загінуў на пажары ва ўласным гаражы. Суседзі пачулі, як на будынку пачаў страляць шыфер. Убачылі пажар, гарэлі гараж і гаспадарчая пабудова і забілі трывогу. Калі ратавальнікі дабраліся да месца, канструкцыі ўжо абрынуліся. Мужчыну 1959 года нараджэння без прыкметаў жыцця знайшлі пад імі. Агонь знішчыў аўта, дах гаражу і гаспадарчыя пабудовы. Папярэдняя прычына – непатушаная цыгарэта. У берасці ж мужчына спусціўся ў пітную студню глыбінёю каля 10 метраў, каб яе пачысціць. Але самастойна падняцца ўжо не здолеў. У выніку ратавальнікі з дапамогаю спецыяльнага абсталявання дасталі яго на паверхню і перадалі медыкам. Шпіталізацыя не спатрэбілася. У Рагачове ж надзвычайная сітуацыя з вадою. Жыхары масава скардзяцца на рэзкі хімічны пах у водаправодзе. У садсетках людзі пішуць пра пах ацэтону і фарбы, а таксама пра выпадкі атручэння. Мясцовыя ўлады заяўляюць, маўляў, праводзіцца маніторынг якасці вады, рэкамендавана выкарыстоўваць яе толькі для тэхнічных патрэбаў, а для піцця браць бутыляваную. Па горадзе арганізавалі падвоз пітной вады, школы, дзіцячыя садкі і лякарню забяспечылі асобна. Паводле Гомельводаканалу пах з'явіўся пасля планавага фарбавання элементаў канструкцыяў на водазаборы. Аднак, маўляў, перавышэнне паводле паказніку пах было нязначным, а цяпер ужо якасць вады быццам бы адпавядае гігіенічнаму нарматыву. Тым часам у горадзе працягваюць прамыванне сетак, а ўлады распачалі службовае расследаванне. У Беларусі з 1 траўня цэлы пакет зменаў. Камусьці дададуць грошы, а кагосьці наадварот абмяжуюць. Гэтак да 509 рублёў 62 копеек павялічваецца бюджэт пражыткавага мінімуму. Ад яго залежаць сацыяльныя выплаты. Напрыклад, аднаразовая дапамога пры нараджэнні першага дзіцяці складзе больш за 5000 рублёў, а на другога звыш 7000. Усяго на 6 рублёў 33 копейкі вырастуць і штомесячныя выплаты на малых да 3 гадоў. Больш атрымаюць і пенсіянеры. Гэтак узроставыя даплаты вырастуць прыкладна на 2,5%. Для пенсіянераў зноў пачнуць дзеяць зніжкі на электрычкі. Ёсць і новаўвядзенні для работнікаў. Калі працадаўца не заплаціў паводле дамовы падраду, грошы цяпер можна будзе спагнаць без суда праз інспекцыю працы. Некаторыя настаўнікі і бібліятэкары атрымаюць больш заробку. Напрыклад, настаўнікі-дэфектолагі і выхавальнікі будуць атрымліваць надбаўку 35% ад акладу. З 1 траўня пачнуць абавязкова маркіраваць сокі і ваду, а ў менскім транспарце з'явяцца кнопкі для адчынення дзвярэй пакуль у тэставым рэжыме. У жылых дамах узмацняюцца санітарныя патрабаванні, пад'езды і смеццякамеры будуць прыбіраць часцей. Традыцыйна ў траўні пачнуцца і адключэнні гарачай вады на так званую прафілактыку. Асобны блок банкаўскія змены. Сярод іншага з'явяцца новыя камісіі, абмежаванні на зняцце наяўных і новыя ўмовы для картак. У краіне афіцыйна адкрываецца купальны сезон. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Вольгі Ярохінай на belsat.eu. Між тым, у Менску і Менскім раёне пачнуць адключаць ацяпленне. Нягледзячы на даволі яшчэ халоднае надвор'е і магчымыя замаразкі. Працэс стартуе з 1 траўня і будзе праходзіць паэтапна. Спачатку цяпло знікне ў адміністрацыйных і грамадскіх будынках, затым у жылым фондзе, інтэрнатах і установах адукацыі. Апошнімі без ацяплення застануцца лякарні, школы і дзіцячыя садкі.
Афіцыйна ўсё адбываецца паводле стандартнай формулы, калі сярэднясотневая тэмпература трымаецца на ўзроўні плюс 8 градусаў і вышэй 3 дні запар, батарэі можна адключаць. Аднак пакуль надвор'е не радуе. Красавік выдаўся халодным, нядаўна ў Беларусі ішоў снег, а ўжо сёння ўначы на паўднёвым усходзе сіноптыкі абяцаюць замаразкі да -3. Сталася вядома пра сямейную драму ў Мазыры, што адбылася летась у лістападзе. Тады міліцыянту давялося страляць, каб затрымаць 42-гадовага мужчыну, які забіў жонку. Прычым забойства той учыніў у прысутнасці дзяцей, 11-гадовай дачкі і 10-гадовага сына. Яны здолелі ўцячы да суседкі і выклікалі міліцыю. Падчас спробы затрымання мужчына кінуў нож у работніка міліцыі, пасля чаго быў паранены стрэлам. Мужчыну адправілі ў лякарню, а потым змясцілі ў СІЗА. Паводле следства, ён цягам як мінімум 2 гадоў сістэматычна збіваў жонку, аднак летась у верасні атрымаў усяго толькі штраф за наўмыснае прычыненне жонцы лёгкага пашкоджання. Дзеці цяпер у сваякоў. Паводле афіцыйнай статыстыкі, у Беларусі 1000 жанчын штогод сутыкаюцца з хатнім гвалтам, аднак асобнага закону, які б комплексна рэгуляваў барацьбу з гэтай праблемаю, дагэтуль няма. Як можна збіраць грошы на дабрачыннасць? Аказваецца, нават праводзячы забегі ў гразі. Штогадовае мерапрыемства ў брытанскім Молдане збірае 1000 удзельнікаў у маскарадных касцюмах, 400 метраў па рэчышчы ракі Блэквотер у пару адліву. Часткова па густой гразі, часткова па вадзе. Белстат апублікаваў новыя звесткі пра міграцыю. Паводле афіцыйнай статыстыкі, летась у Беларусь нібыта прыехала больш людзей, чым з'ехала з яе. Аднак гэтая лічба можа ўводзіць у зман. Гэтак больш за 349 000 прыбылых – гэта пераважна не замежнікі, а ўнутраныя пераезды. Больш за 300 000 чалавек проста змянілі месца жыхарства ў межах краіны. Рэальная міжнародная міграцыя складае толькі каля 13%. Такім чынам, вялікая колькасць прыбылых адлюстроўвае найперш унутраную мабільнасць насельніцтва, а не маштаб уезду з-за мяжы. Падобная сітуацыя і з выбыццём. Маўляў, летась з Беларусі выбылі 340 028 чалавек. Аднак гэты паказнік, як і ў выпадку з прыбылымі, улічвае не толькі выезд за мяжу, але і ўнутранае перамяшчэнне. Асноўная частка выбыванняў прыпадае менавіта на пераезды ў межах краіны. Паводле афіцыйных звестак Белстату, маштаб міжнароднай эміграцыі выглядае значна ніжэйшым. Маўляў, летась за мяжу выехалі 37 824 асобы, або каля 11% усіх зафіксаваных выбыванняў. Аднак афіцыйныя звесткі не адлюстроўваюць поўнага маштабу адтоку. Паводле розных адзнакаў, з 2020 года Беларусь маглі пакінуць да 600 000 чалавек. Нягледзячы на фармальна станоўчае міграцыйнае сальда, насельніцтва Беларусі працягвае скарачацца. За мінулы год мінус 53 000 чалавек. Падрабязнасці на сайце Белсату. Ужыванне марыхуаны не бясшкоднае, як нярэдка спрабуюць гэта прадставіць, сведчыць навуковае даследаванне, апублікаванае ў часопісе JMA Network. Нягледзячы на тое, што траўку часта прасоўваюць як сродак ад стрэсу, болю і бессані, вучоныя папярэджваюць пра сур'ёзныя рызыкі. Паводле апошніх дадзеных, нават рэдкае ўжыванне марыхуаны звязанае з павышанай імавернасцю псіхічных разладаў. Асабліва ўразлівыя падлеткі. У іх назіраюцца праблемы з памяццю, кагнітыўнымі здольнасцямі, увагай і кантролем эмоцый. Даследаванні таксама паказваюць, што рэгулярнае ўжыванне марыхуаны можа змяняць працу і нават аб'ём мозгу. Эфект зноў жа найбольш выразны ў людзей, якія пачалі курыць у маладым узросце, калі мозг яшчэ развіваецца. Пры даследаванні больш як 460 000 падлеткаў ва ўзросце з 13 да 17 гадоў тыя, хто ўжываў марыхуану на працягу апошняга года, часцей паведамлялі пра сімптомы дэпрэсіі, псіхозу і біпалярнага разладу. Акрамя таго, сучасныя прадукты з канапель часта ўтрымліваюць значна больш псіхаактыўнага рэчыва тэтрагідраканабінолу, чым натуральныя формы канапель.
У Менску людзі на імгненне забыліся пра спешку і зрабілі маленькі, але вельмі важны ўчынак. Качка, якая ўжо зрабілася мясцовай легендаю, выхоўвае качанятаў проста на клумбе. Але двое з іх нядаўна надумалі адправіцца ў самастойнае падарожжа проста на паркоўку. Менчукі дружна кінуліся лавіць маленькіх уцекачоў, каб тыя не трапілі пад колы машынаў. У выніку ўсё скончылася шчасліва, качаняты вярнуліся да мамы і сям'я зноў разам, без каментара. Вообще. Это просто прикол. Маленький. Ура. На гэтым развітваюся, стаўце лайки, падпісвайцеся на канал, чытайце сайт Белсату. Акрамя гарачых навінаў там шмат цікавай і карыснай аналітыкі. Да пабачэння.